I give you my life. Я даю тебе своє життя. Turn, O wheel, and transport him to a night of moonlight. Поверни кола To і humanity's very транспортуй dust. його. Так, я прослухала. На закат человечества. Так. У меня поверни вайбы кола. From Software ад гэтага. Так, ёсць такое. Вось яна экспертчыка ў чаце. Bloodborne. Сур'ёзна? Не, гэта маё прадказанне. Але вельмі падобна. Ну, А што калі гэта? так-то. Што калі нас чакае? Прыквел Bloodborne? Было б ахуенна.